Дабры дзень, спадары ты спадарынькі. Клічуць мяне дядька Владзь, і жыву я далёкай поўначы у месцы Улеаборг, што ў Фінляндыі. Але пра радзіму памятаю, і для вас сёння я прачытаю паданне, якое адно з маіх улюбёных і налепей мусіць адлюстроўваць наша стаўленне да радзімы. Завецца яно «Бяздоннае багацце». Даўным-даўно ў Тураве жыў князь Яраслаў. Быў ён багаты і мудры, таму і людзей каля сябе збіраў разумных і мудрых. Выбраўся аднойчы князь на паляванне. Шмат за дзень набіў ён усякай дзічыны. Хацеў ужо трубіць на збор, як раптам убачыў вялізнага старога тура. Пагнаўся князь за турам, некалькі гартаваных вострых стрэл упілося ў магутнае цела звера, а ён все роўна імкліва уцякаў ад ваўца. Давай, князь, падганяць коня, каб дагнаць тура. А звер раптоўна спыніўся і крутнуўся насустрач паляўнічаму. Конь з разгону наскочыў на тура і, прачаты рагамі, зваліўся на зямлю, прыціснуўшы ездака. Яшчэ імгненне, і князь развітаўся б жыццём. Выратаваў яго закончык Ранцэвіч. І зняў сябе світку і накінуў на вочы туру. Потым ударыў рагацінай звера ў сэрца, і ён асунуўся мёртвым на зямлю. Выкрыскаўся князь з-пад коня, падзякуваў загоншчыку і загадаў прыйсці ў абоз поўзнага роду. Калі Ранцэвіч прыйшоў у княжы абоз, Яраслаў паставіў перад ім куфр з золатам і сказаў: «Бачыш, колькі тут золата, але жыццё даражэй за ўсё на свеце. Вазьмі сабе гэтае бяздоннае багацце». А загоншчык чалавек быў мудры. Взяў ён кій, разгарнуў тыя чырвонцы, пастукаў па дне, ды і сказаў: «Праўда твая, княжа, тут вельмі шмат золата, але дно ім можна дастаць. Значыць, не бяздоннае тваё багацце. Ды золата, княжа, больш патрэбна табе, чым мне, чалавеку просаму. А я прашу ў цябе дар, у якога па праўдзе няма дна». Задумаўся князь: «Калі нават я збяру ўсё сваё багацце, ты ўсё роўна ў ім дастанеш дно». Засмяяўся загоншчык. «Хадзем, княжа, я пакажу табе бяздоннае багацце». Адышлі яны ў поле, взяў загоншчык меч і ўвесь па самую ручку загнаў у зямлю. «Вось, княжа, тваё багацце, у якім няма дна. Яно для ратага даражэй за ўсе на свеце чырвонцы. Грошы могуць скрасці, а гэты скарб ніхто не ўкрадзе». Спадабалася Яраславу мудрасць Ранцэвіча. «То праўда твая», — пагадзіўся ён, «і таму я даю табе зямлі ажно па 10-е пакаленне». Вярнуліся яны ў шацёр. Князь Яраслаў напісаў дарчую грамату загоншчыку Ранцэвічу на ўсю зямлю каля вёскі Вялемічы. І дагэтуль у мазырскім павеце Вялемічах жывуць Ранцэвічы. З пакалення ў пакаленне перахоўваюць яны ў вялікай пашане тую князёву грамату і, паказваючы яе людзям, расказваюць паданне пра свайго мудрага прашчура. Так і вы шануйце зямлю сваю, шануйце Беларусь, але памятайце, што все мы частка адной планеты, і зямля ўсё ж не бяздоннае багацце, і мусім беражы яе, і будзем берагчы яе мы все разам. Развітваюся з вами, дзякую вам вялікі.